Нацыянальная беларуска аптова-рознічная выстава «Кірмаш Беларусь прапануе» – гэта доўгатэрміновы праект. Пад яго да 2025 года перададзена тэрыторыя комплексу «Аўрора» ў расійскай сталіцы плошай 60 тысяч квадратных метраў. Выстава дазваляе суб'ектам гаспадарыння не толькі выставляць сваю прадукцыю, але і пастаянна працаваць у розніцу і оптам. Магчымасці найбуйнейшай у свеце пляцоўкі айчынных тавараў у Гомелі прадставілі члены Рэспубліканскай канфедэрацыі прадпрымальніцтва. На сустрэчу запрасілі прадстаўнікоў мясцовых уладаў, дзяржаўных прадпрыемстваў і бізнесменаў. Выстава «Кірмаш Беларусь прапануе» адкрыта для ўсіх. Сваю прадукцыю на ёй могуць прадстаўляць як буйныя холдынгі, так і індывідуальныя прадпрымальнікі. Усе змогуць паказваць і прадаваць тавары, заключаць здзелкі, развіваць сетку дылераў і пастаўшчыкоў. Для удельников так само створены льготные умовы по аренде площадей. Мы очень благодарны Республиканской конфедерации предпринимательства за предоставленную возможность поучаствовать на их площадке. Я думаю, что наши предприятия, особенно производственные сферы, это и малые предприятия, и средние предприятия, и крупный бизнес найдет для себя новые возможности с наименьшими затратами, с наибольшей эффективностью позиционировать себя на вновь созданной площадке. Дарэчы, Республиканская конфедерация предпринимательства высока ацаніла ўзровень бізнес-клімату ў нашым рэгіёне. Падчас прэзентацыі старшыня прэзідыума канфедэрацыі Уладзімір Карагін узгадвае вынікі рэспубліканскага конкурса, які гэтая структура сёлета праводзіла. Гомельская вобласць, горад Гомель і Акцябрскі раён былі прызнаны лепшымі ў краіне для вядзення бізнесу. Журы ацэньвала колькасць існуючых суб'ектаў малога і сярэдняга прадпрымальніцтва, аб'ёмы прамысловай вытворчасці, суму падаткаў, якая трапляе ад іх дзейнасці ў бюджэт. У выніку Гомель тройчы лепшы. Исполком руководство области, руководство районов, им удалось лучше интегрироваться. Вот смотрите, самые интересные, эффективные бизнес-форумы тоже проводятся в Гомеле. Есть возможность у нас сравнивать, где идет для галочки, а где идет для реального результата. Здесь есть результат. Вот почему жюри вполне объективно оценило, что Гомельская область в этом году уже в третий раз признается лучшей областью для бизнеса Беларуси. Настасья Кушинская, Михаил Рабко, телерадиокомпания «Гомель».